Вітаю усіх, сябры! Ви на каналі Bike Travel Беларусь. З вами, як завжди, Александр. Со мной мой сябар Александр, вы його вже добре ведаєте. Цудоўны, пакуль яшчэ зімні дзянёчак. Сёння якога там? 26-го? Так. 26 лютага. Цудоўнае надвор'е. Зараз 10-плюсовая тэмпература, градусы 2-3 ёсць. Побольше, думаю. Мой побольш. Калі сонейка выгляне, там по прогнозу до плюс 5 передавалі, але по ночам даволі моцны мороз. Сёння вырашылі крыху покататься, не пропускаем такое цудоўнае надвор'е, калі магчымасць ёсць, трэба выбирацца кудысьці і ехаць, готовиться до сезона. Вырашылі сёння крыху покататься, а менавіта з'ездзіць на Мінскае мора, покататься по самым водоеме. Яно зараз заковано льдами, лёдом, тому паспрабуем там покататься и поглядеть штосьці цікавае. Вось так, сябры, тому погнали. Надвор'е цудоўнае. Вось ужо выехалі з горада. Кацім праз лясочак. Сонейка выглядвае. Прыгажосць. Галоўнае тут не навярнуцца дзе-небудзь яшчэ. Можа лёд папасціся. Пачаліся снягі. Хоп-хоп. Едзем акуратна. Саша кажа, што тут не слізка. Каже, не хвалявайся, все добре. Хочеться в гэта верыць. Будаўніцтва ідзе поўным ходам. Забудоўваюць берагі Мінскага мора. А гэта катэджы тут прадаюць? Нейкія мікрараёны будуюць ці што? А, у аренду? Так, нам налево. Погнали, да? Налево. Дорога свободная. Едем. Ну вот уже подъехали до Минского мора. Рыбаков тут тьма, конечно. Ну вось мы выйшлі на лёд. Сань, колькі зараз лёд сантиметров? 15 мо будзе? Побольше, 20. Да ты що? Ну, минимум. Под 20 см, Саня каже, лёд. Трэба у рыбакоў запытацца. Калі не забудзем, запытаем, сябры. Дарэчы, сёння замераў даўжыню Мінскага мора. Оказывается, вось по доўгай частцы 9 километров. Мне, честно кажучи, здавалася, што ну, километров 5, 6, 9, ну, гэта солидно, гэта вельмі много.
Ну і зараз ми поїдемо, прокатимося криху вздовж берега. Ось вже виглянуло сонечко, там на горизонті розпогодилося. Поглядимо, ось там кораблики стоять. Подъехали до корабликов. В некую затоку. Саня хотів побіситися, в його трималося. Прилег поотпочивати. Як, нормально все? А вось гэта Вілія. Стары карабль, відаць, такі ржавы. Блин, круто. Я вось упершыню подъехал по воде до этих кораблей. Выглядае прикольно. Можно походить, поглядеть, можно нават залезть наверх. Вось поглядите, якая толщина лёду. Ну да, так, будзе тут 20 сантиметров. Будзе. Нифига себе! Ну ты, блин, маунтинг-байк! Плиты там провалились. То, як ты будешь съезжать? Ну, я тебя буду съезжать. Да, гляди, тут капось. Бачиш, там щілини такі. Якщо коло туди заскочить, буде не вельми добре. Зараз, почекай, зараз. Ну гляди сам, будешь ехать чи ні? Лепш, да, лепш просто потихоньку злезь. Я бы, если бы у меня была какая-то скорость изначальная, то... Лепей не ризикувати. Заслаўскае вадасховішча, Янош, Мінскае мора. Другі па плошчы штучны вадаём у Беларусі. Вадасховішча размешчана ў 10 кіложметрах на паўночны захад ад Мінска. Утворана ў 1956 годзе плацінай на рацэ Свіслач для барацьбы з паводкамі ў Мінску і для рэгулявання сцёку ракі. Уваходзіць у склад Вілейска-Мінскай воднай сістэмы. Плошча 31 квадратны кілометр, даўжыня 10 кілометраў, найбольшая шырыня 4,5 кілометры, найбольшая глыбіня каля 8 метраў. Блин, ну сонейка прыгравае вельмі добра. Адчуваецца цяпло, нават припякае. Кайфовенько. Блин, лёд так трашчыць под ногами. Капец, страшно нават становится. Цікаво, з якою хуткасцю ён едзе. А гэта лёд, магчыма, из-за перападу тэмператур вось так вось падымаецца. Хочешь настоящее обучение увидеть? Ты Я тебе могу привезти. Где? Ведаешь место? Конечно. Для берегу 10 іде? Посередині? Да. Ну потім покажеш. Лёд хрумкае. Але, конечно, микрофон смартфона не запіша гэтыя гукі. Мінску далечыні. Трещина, вон она идет. Так, выйдем на берег, перекусим. Ага. Оно ж так работает, да? Ага. Пахнет смачно.
Лясная ягода. До речі, зараз же масленичний тиждень. Маслениця. Треба блинчики їсти. Все, приємного нам апетиту. Ось на такой полянці ми зараз поснедали. Гляньте, якое кострище велике, лави. І воно на таким невеличким пагорку знаходиться. Це місце дрови, там альтаночки, а там у далечині видать Мінськ на горизонте. Все, что, Саня, едем далі? Да? Зараз Саня поведе мене на эту, як я сказать, там нейка ёсць расшчыліна, дзе лёд дыбам падняўся. Сан-Андрес. Зараз мы убачым гэты разлом. Погнали. Санаторий «Юность». Так, а мы едем до вот гэтай расшчыліны, до разлому. Лёдовага разлому. Итак, гэта не ён там далей. Ловлю сигнал с космоса. Як мяне бачна, сябры, вось на такую хреновину я зараз снимаю. Блин, ну гэта цяжкая палка, конечно. Вельмі цяжкая, незручная. Долго на вытянутой руке так не подержишь. Ничего не видать, правда, что я тут снимаю. Ага. У-ху! Вот это карусели. Башка закружилась, блин. Вестибулярка уже все. Вестибулярка сказала до свидания. Старость не радость. Все, харе дурачится. Ну что, зараз мы подъезжаем до гэтага разлому, сябры. Ну и он таки, да, вялікі. Разлом даволі сур'ёзны, яго пераадолець будзе складана, трэба шукаць нейкі падыход. Вось тут, напрыклад, ужо туды вода пайшла, наклон лёду, і там глыбіня ўжо такая салідная будзе. Вось каля гэтай глыбы будзе по пояс. Мне здаецца, вон туды. Можна нават і пад лёд заехаць. Зараз походзім, паглядзім, што тут робіцца. Ой, ну тут страшно, конечно, идти. Неведомо, что там. Каб под гэтым снегом не апынулася пустоты и воды. Разумеете, про что я?
Блин, там уже вода, лед под низ пошел. Капец. Таросы на грубашчванні лёду у ледзяным покрыве мораў, азёр, вадасховішчаў і рэк, якія ўтварыліся ў выніку бакавога ціску ледзяных палёў адзін на аднаго, а таксама на берагі і на плыткія ўчасткі дна. Таросісты лёд можа ўтвараць грады, паясы, бар'еры. Але выглядае гэта хоць і небяспечна, але ўсё ж такі прыгожа і вельмі дзіўна. Дрон. Дрон полетел. Да, FPV прям. Зараз мы паспрабуем перабрацца на другі бок гэтага разлома і сустрэць там закат. Давай, Саня, спрабуй. Выглядае ўсё вельмі надзейна. Нормально, перайшлі. Все, мы на другі бок разлома перайшлі зараз. Хутка ўжо закат будзе. Объехали с другого боку эту расщелину. Хутенько уже сонненько сядет. Такие виды пригожие. Минск удалечени. Лед потрескивает. Ужо вечарэе, блин, нейкая хмарка на гарызонце зацянула і заходу прыгожага магчыма не будзе. Ну нічого страшнага. Галоўна, каб вось гэтая глыба не абвалілася зараз. Бо тут пры мне вось там глыба з хрустам абвалілася на той бок, а там такая як бы упадзіна, лёд уніз пайшоў, а з гэтага боку ён зверху знаходзіцца. Такие справы, сябры. Лёдик для фотосессии. И потом за им все гэтыя глыбы посыпались, як домино, да? Почему вода не замерзает? Магчыма, яна тут колеблецца весь час, да и не замерзае. Поздымаем.
Блін, як пригожа льдинка виглядає. Хоч і сонечка яркого зараз нема, але виглядає цудовно. Блін, це стёбно, я тобі хочу сказати. Вельми стёбно. Быццам бы намаляваны твар у тебе. Спецэффекты. Блин, ну разгонять. Во, Сань. А, трещина, о, да. Серьезно. Все, сябры, сонечка села за горизонт. Нам треба выдвигаться, бо уже холодает, температура опускается и темнее. Додому. Ну, вот такая невеличкая покатушка у нас отрымалася. По фану, так сказать. Чудовное надворье. Добре катнули. Зараз додому швидко. Саня каже всім пока. До зустрічі, бри. Усім велике дякую за прогляд. Пишіть ваші відгуки. Пока і до нових зустріч. Сябры, калі ёсць жаданне і магчымасць падтрымаць канал, можаце гэта зрабіць, адсканаваўшы гэты QR-код. Атрыманыя сродкі пойдуць на пакупку экшн-камеры, пры дапамозе якой кантэнт стане больш якасным і цікавым. Вялікі дзякуй тым, хто ўжо падтрымаў канал, і тым, хто збіраецца гэта зрабіць. Ой-ой. All the lights kill my vibe.